Пам-пам-пам. Відзік. Па-першае, гэта серыял па выбітнай трылогіі кітайскага навуковага фантаста Лю Цысіня. Яна завецца, дарэчы, назавецца не праблема трох целаў, а неяк інакш. Это першая кніжка так завецца. Карацей, на зямлі пачынаюць гінуць навукоўцы, прытым гінуць у даволі незвычайных абставінах. Это что, Цукерберг там был? Дзе гэта? Дагэтуль. Ну, типу, нібыта. Ну, не. Ну ок. Вось, пачынаюць гінуць гэтыя навукоўцы, і вось гэты дэтэктыў бярэ справу ў свае рукі і пачынае разбірацца, што ўвогуле адбываецца, чаго яны гінуць. А гэтыя навукоўцы, яны знаходзяць вось такія жалезныя залатыя трусы, якія надзяваюць... Трусы, я так хацеў сказаць. Вось гэты шлём, і ў гэтым шлёме ёсць нейкая гульня, якую трэба прайсці, а ў гэта гульня пра тое, што ёсць нейкая планета, якая вакол якой варочаюцца тры зоркі, якая варочаецца вакол трох зорак, і нейкім чынам жыхарам гэтай планеты трэба выжыць у такім непрадказальным свеце, таму што ніколі не ведаеш, што з табой станецца, ці тры сонцы выстроятся ў адную лінію, і будзе такая гравітацыя, што вас усіх пацягне ў космас з гэтага неба, то яшчэ штосьці. Карацей, адбываецца шмат незвычайных нейкіх рэчаў, вучоныя гінуць. Вось гэта дзяўчына злева, у яе ў вачах проста зваротны адлік адбываецца да невядома нейкай падзеі. А у першай серыі ўвогуле там сусвет, зоркі на небе, яны пачынаюць усе міргаць усяму чалавецтву, ўсё чалавецтва гэта відзе, бачыць і пачынае з'язджаць з глузду. Вось гэта такі пачатачак. Агулам, я чытаў розныя меркаванні на конт гэтага серыяла. Зразумела, тыя, хто чытаў кнігу, гэта самыя непрыемныя людзі. Вось хто я чытаў, у кнізе было інакш. Так, бізунамі іх высекчы трэба. Вось, калі вы такі, ну прабачце, нам з вами не па шляху, таму што я таксама чытаў гэтыя тры кнігі, і не сказаць, што Лю Цысінь вялікі майстар слова не ведаю, можа па-кітайску там і добра было напісана. Я зразумеў. Магчыма, праблема лакалізацыі, што ён невялікі майстар. Не, нават я не мог успомніць, хто галоўны герой гэтай трылогіі. Ты памятаеш, хто там галоўны герой увогуле? Там ёсць галоўны герой? Я прачытаў пару глаў усяго, я не магу табе сказаць. Я не мог успомніць, хто там увогуле быў галоўным героем. Я памятаў, што там быў дэтэктыў, так, дакладна быў дэтэктыў, гэта добра запомніў. Спачатку кнігі там першы быў нейкі дзядзька вучоны, а потым было пра нейкую жанчыну ў нейкім кітайскім Еваньце, так, якая лагеры яна ці дзе яна там была, нешта. Всё. Вось. Я не мог успомніць. А потым, калі ўжо пачаў глядзець, высветлілася, што вось той галоўны герой першай кніжкі, які нічым не запамінальны, яго проста нетфліксаўскія рэжысёры, шоуранеры, якія, дарэчы, здымалі ў свой час гульню престолаў, рабілі гульню тронаў, яны разбілі яго на 5 асобных людзей. 5? Так. Кожны нейкую часцінку гэтага галоўнага героя ўзяў, і вось ён яе сабе увасабляе. Вось, раздзялілі іх на 5. Зразумела, што тут ёсць расавая дыферэнцыяцыя, ці як-то расавая разнастайнасць. Ну, гэта Netflix. Прабачце, інакш яны не могуць. Гэта, зразумела, здымалася не ў Кітаі. Калі вы хочаце паглядзець, як гэта здымалася ў Кітаі, ёсць кітайскі серыял, але там на працягу 10, пэўна, эпізодаў адбываецца тое, што тут у першай серыі даволі дынамічна і хуценька ўсё паказваюць. То бок, ну, калі вы хочаце настолькі занурыцца, то паглядзіце кітайскую версію. А можа кітайцы просто у іх там больш, ну, такая, типу, адпавядаючая арыгіналу, там, слова ў слова, напэўна, уже... Ну так, там яны лічаць, што абзацамі это самае
здымалі па кніжцы. Так, мне спадабалася, збольшага спадабалася, насамрэч. Пераглядаць я, зразумела, не стану. Не скажу, што я вельмі моцна чакаю другі сезон. Зразумела, тут ёсць гэтыя хібы Netflixа з этой іх паліткарэктнасцю і расавай разнастайнасцю, як я ўжо сказаў. Але калі на гэта не звяртаць увагі, ты глядзіш, ну, такі звычайны серыял на такія крэпкія 7-8 балаў. Паглядзеў, забыўся, пашоў далей. Ось, што мне спадабалася, у серыяле, дарэчы, кураць і гэта дэманструюць, і ніхто не памірае, то бок чамусьці гэта нармалёва. Часам спецэфекты, як-то CGI, візуальныя эфекты, бачна, што гэта Netflix, яны тут не заўсёды добрай належнай якасці, ёсць просто нейкія просто ў вочы кідаецца так, што тут коні 3D коні гэтыя намалёваныя, яны тут страшныя. Нават месцамі ёсць дзе усміхнуцца, там калі вось гэты таўсты хлапец трапляе першы раз у віртуальную рэальнасць, ён такі вау, вось гэта віртуальны свет, так усё добра адчуваецца, там да яго падыходзіць нейкі непіс, ён яму просто у тычку дае, чамусь я з гэтага пасмяяўся. Калі ён да яго пачынае размаўляць такім, ведаеш, у высокім стылі, вось ты патрапіў такі-то сюда, яму просто ў тыку. Ну, вось такі чалавек, якога можна такім рассмяшыць, таму выбачайце. Ну-ка, глядзі прыкол. Калі папаўзе. Добра. Там таксама ёсць шыкоўныя сцэны, калі ў адным месцы там ідзе размова з іншапланетнікамі, дзе ім адэпт гэтых іншапланетнікаў тлумачыць, чаму магчымым апынулася размова паміж чырвоным капелюшом, ведаеш казку пра чырвоны капелюш і ваўка, які там прыкінуўся бабкай, з'еў бабку. Чаму паміж імі апынулася магчымая гэта размова? Таму што іншапланетнікі, для іх невядома было само разуменне слова лгаць, падман, і яны ў той момант разумеюць, што людзі яны ўмеюць падманваць, там такі саспенс надыходзіць цікавы. Што яшчэ хачу сказаць? Мне вельмі шкада, што шмат добрых сюжэтаў, шмат добрых анімэ, мультсерыялаў, кнігаў, сусветаў. Мне вельмі шкада, што іх ужо знялі на Netflixе. Напрыклад, гаворка пра ведзьмара. Мне вельмі шкада, што яго знялі на Netflixе, таму што Ужо ніхто за яго не возьмецца ўмоўна. Так, што яны так шмат знялі па добрых першакрыніцах, што бліжэйшыя 10-15 гадоў мы не атрымаем нешта мы не атрымаем крыніцах, а новай спробы, да, так, нейкай іншай. Што можа быць лепшае. Я думаю, што можна па ведзьмару зняць нашмат лепшы серыял, але мы яго ўжо не ўбачылі. Імаверна, што так. Гэта таксама тычыцца аватара, усялякіх пераробак анімэ, якое таксама зараз ідзе па Netflixу і раней выходзіла. Вось, гэтага мне вельмі шкада. І таксама не скажу, што ў гэтым выпадку мне шкада першакрыніцы. У прынцыпе, серыял атрымаўся неблагі. Я ў свой час пачынаў глядзець кітайскі, і ён мне спадабаўся больш, чым кітайскі. У астатнім больш мне сказаць няма чаго. Схадзіце, паглядзіце, там, здаецца, ці то 8, ці то 10 серый гэтага серыяльчыка. Яны даволі цікавыя, дынамічныя, на месцы не стаяць, і там, мне падаецца, скончылася ўжо дзесьці, ну, дакладна першую кнігу яны закрылі, наколькі я памятаю. Я чытаў перад пандэміяй, перад самай пандэміяй у 2020 годзе,
усе 3 кніжкі праглынуў залпам там буквально можа за месяц ці 2 і ўжо дрэнна насамрэч памятаю, што там адбывалася, але здаецца у першым сезоне яны ўжо цалкам першую кнігу экранізіравалі. Таму ідуць даволі бадзёра. Ёсць надзея, што закончаць таксама даволі хутка і не будзе тых праблем, якія былі ў выпадку з гульнёй тронаў, калі ім прыходзілася дапісваць за Марціна канцоўку. Тут у іх ужо канцоўка ёсць. Спадзяюся, што яны нічога не спаскудзяць, але мне вельмі цікава, як яны далей гэта будуць экранізіраваць, таму што другая і трэцяя кніжкі з візуальнага пункту гледжання, з таго, як гэта ўсё экранізаваць, ну гэта такі вялікі выклік. Гэта будзе складана.